Нельга ўвесь час жыць веліччу мінула. Дакладней можна, калі гэта гераічна мінулае дапамагае будаваць шчаслівае заўтра. Улады Беларусі, атрымаўшы незалежнасць, шкадуюць аб знікненні дзяржавы, у выніку знікнення якой эту незалежнасць і атрымалі. Яны з упартасцю захоўваюць помнікі савецкай эпохі і працягваюць гурувасціць усё новае. Увесну ў паставах усталююць помнік ракеце, як памяць аб ракетчыках, якія стаялі тут з 1960 да 1993 года. У паставах размяшчаліся дзве вайсковыя часткі – лётчыкі ды ракетчыкі. Дык лётчыкі свой помнік маюць. Самалёт на ўездзе ў паставы паставілі 5 гадоў таму. А вось ракетчыкі помніку не мелі. І справядлівасць такі перамагла. Побач з самалётам паставяць і ракету. Праўда, ўсё ж не тую. Наши ракеты больше, и они, ну, у них содержание мое другое, и их нельзя сюда перевозить в Беларусь. Ветеран выказывает шкадование, что нельзя размещать тут соправдную ракету с атомным начинием, что неколи стояли тут, у поставах. Яны могли счерчи с обличчя земли целые города. Радоваться треба, что их отсюль забрали, але ветераны шкадуют. Хоть и эта ракета, на думку ветерана, послужит двум высоким метам. Посприяє военно-патріотичному вихованню молоді. І привлечь сюди туризм. Ну, це дополнительні гроші, які допомогуть бюджеті нашого району. Заміжні туристи просто як воси на мед злетяться у постави, каб сфоткатися з ракетою, якої неколи хотіли їх знищити. Ну, а так зґвалтована жінка буде фоткатися з гвалтовником і заховувати його не речі на пам'ять. До речі, у поставах уже спробували заробити на ностальгії по совку. Гадоў 10 таму адчынілі сталоўку з назвою СССР з тагачасным інтэр'ерам, ежай. Невядома, ці была савецкая культура абслугоўвання з дэфіцытам і задавальненнем патрэбаў начальства па блаце, але бізнес не задаўся. Сталоўку зачынілі. Ці дапаможа ракета ў адраджэнні слаўнага савецкага мінулага, невядома. Але сімвалічна, што ракетная дывізія, штаб якой размяшчаўся ў паставах, насіла назву Херсонскай. Лукашэнка ж хоча зноў размясціць у Беларусі ядравую зброю і хваліцца, што ўсё для гэтага захаваў. Я как рачительный, извините, хозяин, ничего не разрушил. Все сараи стоят на месте. Сапраўды, ўсё стаіць на месцы, ўсё па-гаспадарску захавана. Як і ўсё іншае на пастаўшчыне, ды не толькі. І калі неўзабаве да ўсіх фермаў дакранецца рука рачительнага хозяина, то хутка побач з ракетай ды самалётам можна будзе паставіць і помнік карове. Дмітрий Лупач, Белсат.